У мінулую суботу ў Кубрыні падчас пажару на 5-м паверсе шматкватэрнага дома па вуліцы Дзяржынскага быў выратаваны гаспадар кватэры 1960 года нараджэння. Мужчыну вартавальнікі знайшлі на падлозе ў калідоры. Пацярпелы быў адразу перададзены брыгадзе хуткай дапамогі і шпіталізаваны. Пажар ліквідаваны. На жаль, на дарогах вобласці не абышлося без трагедыі. У выніку аварыі ў Баранавіцкім раёне загінулі 2 чалавекі. Яшчэ адзін атрымаў траўмы. Па папярэдняй інфармацыі, 41-гадовы жыхар Слоніма Гродзенскай вобласці на аўтамабілі Volkswagen рухаўся по аўтадарозе П-99 Барановича-Волковыск, Гродно. На 34-м километре выехал на полосу встречного движения и совершил столкновение с автомобилем Mercedes-Benz в составе с полуприцепом «Шмидц» под управлением 52-летнего жителя города Минска. В результате дорожно-транспортного происшествия водитель Volkswagen, а также его 37-летняя пассажирка от полученных травм погибли. Водитель автомобиля «Мерседес» с травмами госпитализирован. Установлено, что водитель лишен права управления в апреле 2020 года. Следователями дана правовая оценка. У Камянецкі раённы аддзел унутраных спраў звярнуўся мясцовы жыхар са скаргай на тое, што ў яго зніклі будаўнічыя матэрыялы. Праваахоўнікам з дапамогай сродкаў відэаназірання ўдалося установіць злодзеяў. Установлено, что в один из дней мужчины решили употребить спиртное. Однако денег на его приобретение не было. Тогда один из фигурантов, зная о том, что на известном ему торговом объекте свободный доступ в складское помещение, предложил похитить цемент и обменять его на алкоголь. Для этого обратились к знакомому местному жителю и одолжили у него строительную тачку. Проникнув на торговый объект, мужчины загрузили 5 мешков цемента в тачку, после чего похищенное обменяли на бутылку алкоголя. Подозреваемые задержаны, следователями дана правовая оценка их действиям. Прыемная падзея адбылася ў Івацэвіцкім раёне. Там па ініцыятыве раённага аддзела ўнутраных спраў быў узнагароджаны 13-гадовы Максім, які, нагадаем, удзельнічаў у пошукавых мерапрыемствах праваахоўнікаў, МНС і мясцовых жыхароў. Менавіта ён знайшоў 4-гадовага заблукаўшага хлопчыка з вёскі Плехава. Дапамог яму выбрацца з лесу і адвёў да дарослых. Максіму падарылі веласіпед.